Гэта беларусацэнтрычны праект пара. Гледачы неаднойчы прасілі запрасіць у эфір культавага беларускага палітыка Зянона Пазняка. І Зянон Станіславович даў згоду. Вітаю вас. Добрый день. Людзі прыходзяць на наш канал, каб паслухаць датычна сутнасці працэсаў, сцэнароў развіцця падзей. А падзеі такія, што ва ўкраіне складаная сітуацыя. Расейцы ўжо ў Тарэцку, Вугледары, набліжаюцца да Пакроўска, а там жа за гэтымі высотамі там аператыўныя прасторы, умацаванняў няма грунтоўных. Пятая калона працуе ва ўкраіне. Складваецца ўражанне, што захад схіляе ўкраінцаў да псеўдаперамір'я, што кепскі, напэўна, сцэнар для Беларусі і для ўкраіны. У Беларусі стагнацыя, пакуль выглядае, што ўсё ідзе па плане рэжыма. Людзі расчараваныя, апатыя, і пытаюцца, да чаго ідзе справа ў Беларусі, ў рэгіёне. Подстава есть, хвалявацца, безумоўна. Вельмі цяжка в краіне, в Беларусі. Але перспектыва разгортваецца такая, што не загіне Украіна, я думаю, пераможа, і не загіне Беларусь. А вось рэжым здохне. Можете не сумнявацца. Такая ж самая праблема навісае і над рэжымам Пуціна. Таксама здохне. Што будзе потым, это праблема, тому што можа быць яшчэ горы. Але вось гэтым сіямскім близнецам ніякой перспектывы няма. Тое, што яны натварылі, это на 1000 гадоў, як кажуць, пажыццёва зняволення. Так што я гляджу на гэту сітуацыю рацыянальна і аптымістычна. Ну, конечно, наша ситуация цяжкая, агульная, але ёсць люди, ёсць гісторыя, ёсць вялікая літаратура, ёсць вопыт, ёсць люди, все, ёсць якая, но зараз, як кажуць, у такім прыгнебленым стане. Але з яе развіваецца, з гарчычнага зерна развіваецца росток. Гэта ёсць. І гэта знішчыць немагчыма. Пытанне толькі ў часе, і, як кажуць, у разумных дзеяннях, якія, я спадзяюся, будуць, таму што тая сітуацыя, якая зараз існуе, яна нестабільная палітычна. Яна павінна разрашыцца. Я думаю, в ближайшие гады, а можа і в ближайший час. А мы павінны быць гатовыя кожны дзень. Завтра нешта пачынаецца, завтра Лукашенко ляціць на Марс, а мы павінны быць ужо гатовы. І мы павінны ведаць, што будзе. Мы можам прааналізаваць, што будзе, калі Лукашенко ляціць у космос сёння. Што будзе, мы гэта ведаем. І мы павінны быць гатовыя для гэтага. І для гэтага не трэба 1000 людзей. Хопіць 10 чалавек, а то і 5. Бо ў гэтай сітуацыі, калі падымаецца нацыя, народ, і аднаго хопіць. Так як у 20-е гады, у 20-м годзе было, не было аднаго, які б сказаў бы, не хадзіце туда без толку, ідзіце ў горсавет, акружайце яго, стварайце самакіраванне, стварайце самаахову, разбройвайце ОМОН. Не было такого чалавека. Я ніколі не паддаваўся ніякой паніцы, ніякого пессимизма, потому что я разумею, рухаецца гісторыя, як это было. Як было при Советах. Калі быў Советский Союз, это так никому в голову не приходило, что партия коммунистическая, все это упадет, все упало. И за 2 гады до этого падения я выступал по телебачению с советским и сказал, что коммунистам конец, раз 2 гады их не будет. Люди чуть не ошалели. Либеральные все газеты, либеральные в Беларуси и районные все выступили, значит, супротив этого фашиста, негодяя, этого выступили. Элементарные речи. Так теперь ситуация значно лепшая. Порівняти з советською. І глядячи на те, що така складана ситуація, вельми шмат розумних людей, які мають інформацію, які ведають, і навіть ті, які тримають фігу в кишені, це наші люди. Прийде їх час, вони зроблять своє. Допустим, ситуация такая может быть, что Путин упаде у силе. Упаде, Россия почне терпеть поражение, будет дрэнна на фронтах, его влада похищнется. Что зробить Лукашенко, я вам скажу докладно.
он станет на бок Украины и скажет про Путина: вы посмотрите на эту скотину, что он наделал. А я же всегда говорил, я же всегда был за Украину. Он это скажет. Він уже подкидає, він уже бачачи на будучині, він уже подкидає всякі собі там соломку. Бачачи все гэта, мы повинны думать про свой интерес, про свою нацию, про свою свободу, про свою державу, про свою культуру, как оборонить эту державу, как заховать ее, как не разбили ее инфраструктуру. Разумеете, нашими собрами, что хочет сделать Путин. Вот, как не позмещали наших людей, чему мы хочем всех выпустить з турму, бо это наш народ. Нам треба, головне, что наш человек, как заховать нашу державу незалежность. И тогда мы отбудуем все. И тому, коли люди, які тут, на Заході, отримують гроші від всіх этих самих грантів, все, і кажуть: давайте так бомбить Беларусь, бомбить НПЗ, уводиться в войски, это санкции, санкции. Что такое санкции? Санкции ніколи не знищили диктатуру, нема такого прикладу. Санкції – це перерозміркування ринків. І в этом зацікавлені певні економічні коли, як знищити Білорусь калій. Канада пішла вперед, а Урал калій пішов. Це знищено. А это наша основа экономики. Лукашенко бере за то, потому что он узурпатор. Але это для нашей нации треба, для нашего народа. Використали некого подонка, такий був Протасевич. Створили, конечно, ГБ створило, ну, я скажу, классичную ситуацию. Посадили этот самолет, теперь это подонок на курорте. Прям не турме сидит. И под этим видом, что это некий там великий революціонер, знищили Белавію. Народ не може користатися своєю компанією, літати на самолітах. Мільйони доларів пішли в пісок. Вот виник, що зробив один подонок, а зробили цю операцію, зробив ФСБ. Ну, це елементарна річ. Люди, вас усіх дурять. Ви що, відкрийте очі. По выніках уже видать, коли не разумеете, что отбывается, дык поглядите на выніки, что сталося. Белавии нема, Сулезі нема, все перекрыто, а этот самый подонок на курортик себе ездит, там, куда он поехал, на Мальдивы, не знаю. Ну так поглядите на выніки, что сталося. И кто выиграл от этого? Зенон Станіславович, хочу пагутарыць пра наратывы там з пэўных медыяў, дзе актыўна перадрукоўваюць вашыя выказванні, падаюцца гэтыя выказванні не цалкам, ну такая завядзёнка, так? Вы часта крытыкуеце там суб'екты дэмсілаў разнастайныя, некаторых палітвязняў, якія былі папулярныя ў 2020 годзе. Мне проста цікава. З палітыкаў у рэжыме, вот, номенклатуршчыкаў, там, з палітыкаў у розных суб'ектаў дэмсілаў. Ці бачыце вы канструктыўныя асобы, з якімі б вы маглі кансалідавацца? Усё, што стаіць на пазіцыях нацыянальнай дэмакратыі, усё, што разумее нацыянальныя інтарэсы, усё яно у сферы маёй. Тут справа ідзе існавання нацыі, існавання дзяржавы. Таму падзел ідзе вельмі жорсткі. Падзел ворагі Беларусі і людзі, якія стаяць за Беларусь. Якія разумеюць нацыянальныя інтарэсы Беларусі, гатовы ахвяравацца за іх, працуюць, змагаюцца. І людзі, якія выконваюць чужую палітыку, маюць свае інтарэсы, там, грантавыя, там, ці іншыя. Это принципово другая ситуация. Вот это в Беларуси треба разумець. Вот. Тому не аб'ядноўваюцца з варожымі сіламі. Калі палітык кажа, нам трэба аб'яднацца з Расіяй, і ўсім нам будзе добра, і все беларусы гэтага хочуць, такімі палітыкамі аб'яднацца нельга. Тому тыя силы палітычныя, якія стаяць на такіх пазіцыях, она может быть латентная, она может быть, кажуть, ну, заставася у пэўным бэкграўндзе, зараз наратывы зусім другія, але это нічого не значыць, тому что это выявляется у конечных мэтах.
Так от, з такими людьми ніякого об'єднання бути не може. Паколькі справа ідзе пра лёс Беларусі. Калі б справа йшла пра лёс улады, пра нейкія рэформы, там эканамічныя рэформы, там всякие іншыя. Одна палітычная сила прапануе там ставку рабіць, скажем, на одну ситуацию, другая на другую. Ну, то, конечно, могут быть коалиции, могут быть, наверное, объединения на выборах и все. У Беларуси война. У Беларуси уже 30 год идет гибридная война на знищення белорусской нации. З другого боку, ідзе война белорусов на захаванне сябе, на захаванне сваёй нацыі, сваёй дзяржавы. Вось гэта доўжыцца 30 гадоў. І гэтая палітыка, якая праводзіцца ў Беларусі стаўленнікам Москвы, яна чужая беларускай нацыі. Увесь сутнасць барацьбы заключаецца ў тым, якія могуць быць пагадненні ў мяне з Лукашенком. Ну якія, што мы будзем разам рабіць? Ці з Бабарыкам, што мы можам разам рабіць з гэтымі людзьмі? Вось таму яны прыймаюць рашэння і даюць свае ЦУ на мяжу, што пры перасячэнні мяжы пазняка навумчыка затрымаць, а пры аказанні супраціву страляць на паражэнне. Вот і вся палітыка. І што вы хочаце за такімі людзьмі? Некие нацягульные интересы. Вот. Это крайний метод. Другий метод, это я вот нагадал тебе. Люди, яких Москва хотела поставить замест Лукашенко. Это была в 20-е годы великая афера. Афера, навіть садилася в тому ступені. Россия рихтовалась до войны, до напада на Украину. Про это мы говорим 20 годов. А я говорю с 2006 года. Что Россия рихтуется до войны, когда пришел до влады КГБ, это безумовно будет напад на Украину, на Киев. Все это сказано, можете поглядеть в интернете, все заховалось. И это не тому, что я не тут неведомо там что, мне сверху нечто пришло. Просто я бачу эту ситуацию конкретно, я не живу по лжи. Я не слухаю и лживых доводов, не подвадиваюся по чужую комментуру, мне это не потребно. І коли я кажу правду, то може увесь світ я не сприймати цю правду. Але з часом вона все одно буде правда. Вот у чому сутність. Вот чому отримлюється, вот що Позняк сказав би правду. Він правду сказав. Він не підвадився під кон'юнктуру. А це елементарно, просто треба відкрити очі і глядіти, що відбувається. Так от, у 20-му році, коли йшла підрихтовка нападу на Україну, а війна йшла, вона почалася в 2014 році. Ось. Тоді Путіну треба було мати розв'язані руки у Білорусі. Тому що Білорусь – це плацдарм, з якого легко напасти на Україну, тут побач Київ. І для цього вони повинні мати розв'язані руки. Лукашенко, звісно, їх не халує. Але він строптивий, він нарадистий для них, вони не впевнені у них. Ён для іх пэўнай ступені невыгадны. Яны і пішуць у газеце «Коммерсант», што Лукашенко сукин сын, но наш сукин сын. Ну, ён же сукин сын. Понимаете? Тому, вот, как забеспечить 100% перемогу, как это все шло, так, как мы решили, ну, таки план заменить Лукашенко на больш становчего, больш человека, предсказальный, який полностью был бы под их контролем. А это был представник «Газпрома», директор Белгазпромбанка. Что такое «Газпром»? Это головный кошелек Кремля. Это то же самое, что Кремль. Вот что такое «Газпром». И это человек, который 100% ихний, и они метили на президента. І був вельми досконало пропрацьований план з різними варіантами, со спойлерами. Я вот это гляджу, я просто здивляюся часом, наскільки досконало все було розпрацьовано. І, в принципі, отримавши пораження у одному варіанті, вони виграли в другому. Виграв Путін. Він взяв Лукашенко за шиї. І він виконує все, що треба. І на той план, коли треба напасти Україну,
От. Яны жыццяві вельмі проста. От. Лукашенко мусіў выканаць усё, што мы сказалі. Войска перавялі сюды, стралялі адсюль, ён нічого не мог зрабіць. Калі б ён пачаў бы гэтаму супраціўляцца, ён бы ўжо не жыў. Яго б не было. Ён это судоўна разумее. Ён бы не меў улады, не меў бы жыцця. І эта ситуация захоўваецца до сённяшняго дня. Вот. Таму аб'яднанне з ворагам не бывае. Могуць быць часовыя перамовы, могуць быць нейкія пэўныя дзеянні паралельныя, калі супадаюць нейкія часовыя інтарэсы. Прывяду вам прыклад. Які зараз наш нацыянальны інтарэс, вот наш канкрэтны зараз у Беларусі, на які адкажа ўвесь народ, і адкажа Лукашенко, і адкажам мы. Не ўлезці ў вайну. Вот народ не хоча вайны. Народ не хоча, каб уцягнулі ў вайну з Украінай. Прычым тут так, мы гэта хочам, мы гэтага не хочам. Лукашенко гэта хоча, ён не хоча, тому што яму канцы. Яму канец, калі не лезе ў гэтую вайну. І вы паглядзіце, Лукашенко, вораг фактычна беларускага народа, здрадзіў ўсё, прадаў ўсё, ён знішчыў нашу мову, знішчыў наши сімволы, знішчае бібліятэкі, знішчае кнігі, 50 000 турмак, катуюць людзей. І гэты чалавек любымі сіламі стараецца не ўнесці вайну, бо яму канец, яго свае інтарэсы. Я супадзенне інтарэсаў. Супадзенне інтарэсаў, каб не было вайны. Толькі у кожнага свае прычыны. І калі палітыкі ў гэтым разбіраюцца, яны павінны праводзіць агляд тонкую палітыку, каб выкарыстаць яку джиу-джитсу, каб выкарыстаць сілу свайго ворага, каб дасягнуць сваіх інтарэсаў. Што робіць так званая, як вы кажаце, апозіцыя? Да яны амаль кожны дзень выступаюць: бомбіце Беларусь. Ну, это же такая особая фарта. Це такі латушка, які кожны дзень не вылазіць з этого з Ютуба, і што санкцыі, давіце. А зараз нейкі арыгінал выступіў, што давайте вот Украіна нападзе на Беларусь. Там наведемо порядок. Олег Дунда ви маєте на увазі, так? Депутат, український депутат Олег Дунда з фракції «Слуга народу». На конференції, там, на форумі «Свободної Росії». Ви маєте на увазі це виказування? Ну так, значить, гэта чалавек, депутат, ён, як пра яго кажуць, нормальны украінец, патрыёт, але нікому не вядомы, нідзе так не выступаў. І раптам ён сказаў, што вот трэба, каб Украіна зайшла разам з беларускімі справамі, украінскае войска маецца на увазі Беларусь там, ну і, значить, адпаведным чынам зрынілі прыгрылі, як там усё будзе. І зараз усюди вся гэтая, усе ті люди, які нічим не розбираються, всілякі там блогери, там, ну, Бога півною, всякі там експерти, там починають це все на себе. Это дивно. Это дивно, потому что заява такого человека, она не має ніякого значення. Потому что, ну, вот человек выказал свое меркование. Ніякого значення. За гэтым нема ніяких дзеянняў. Потому что украинцам гэта не трэба. Это не трэба категорично. Белорусам, белорусскому народу, это не трэба. Нам, национально-вызвольным силам, это не трэба. И Лукашенко не трэба. Это трэба только Путину, только России. Вот это им трэба. Тогда я начинаю думать, ну, Дима, чему такая вспышка? Раптом почали это помилковывать. И это вельмі супадае з падзеямі, якія той палітыка, якую праводзяць нацыянальна-вызвольныя сілы. Зараз нацыянальна-вызвольныя сілы беларускія канкрэтна займаюцца тым, як себе паводзіць і што рабіць у канечным этапе вайны. Трэба зайсці на Беларусь. Раптам у гэты час наступае нейкі чалавек, і пачынаецца перазвон усюды. Значит, выглядае провокация. Я не хочу сказать, что этот человек специально там нечто робил, потому что головная сила в этой политике российской, это
это агентура, это уплыв, это уплывовая политика уплыва, она мае великое значение. Вот. И вот напрямуется, что отбывается такое меркаванне, все выказывают свои думки, а расейцы глядят и назирают. И глядят, какие могут быть варианты, кто что думает. Выявлено тое на поверхность, что не повинно было выходить. Ну, вышло. І Росія вивчає, ФСБ вивчає, так сказати, громадську думку. Подограється це все і глядять, як що думає. За абсолютно, як кажуть, невідомого чоловіка. Ну, так працює політика російська. Це елементарна річ. І тепер треба виказатися, і нам, безумовно, я мушу сказати, що це питання, яке піднімається, воно обов'язково повинно бути розпрацьоване білорусами на конечний випадок. Ми не ведаємо календарі, може в этом году. Але наобразно. Тому що, коли це питання возникне, ні один український солдат не повинен бути на Білорусі. Коли это здарится, это будет катастрофа. Это элементарная речь у политики. Белорусская свободу и вызволение от режима повинны вырашить сами белорусы. Украинцы только могут допомогчи там зброей, политикой и так далее. Ни один солдат не повинен там быть. Это элементарно, тем больше вот эта провокация, как зашли целые отделы. Вы разумеете, когда заходят целые отделы, что отбывается? У международном плане як это будет оцениваться? Як напад на другую країну, як оккупация. Беларусь не денежная война. Это вы забудьте всякие посылки там на Организацию Объединенных Наций, что те, которые представили свою территорию, и она лічиться правильно. Только представил Лукашенко, який здушив мільйонні протести супроти його, які признані нелегітимним, які признані узурпатором і признані холодом Москви. І він привів ці орди московські. Причем тут Беларусь, причем народ? Тут ситуация такая, как не администрована в международном законодательстве. Ну так думайте головой. Вот. Тому это зовсім не та ситуація. І коли б такое здарилося, міжнародна думка і політична, все одразу виникає питання другое. Коли б увійшли українські війська у Білорусь, это зовсім другая ситуация, коли белорусские войска вошли на Украину. То, что хочет Путин, хочет Лукашенко, ну Лукашенко не хочет, Путин. Войсковые наши уже кажут, что мы будем сдаваться. Они не хотят воевать. Это совсем другая ситуация. А когда заходят войска іншої країни, що повинна робити ця армія, яка під Лукашенко? Що вона буде робити? Як їй себе поводить? Вы знаете что? Она будет выполнять загады. Это война. Это война. И справа не в тем, что здарится вот непоправно, а справа у историчной оценки этой з'яви. Категорично не можно допустить, как пролилась кровь поміж украинцами и белорусами. Это будет стогодие. Это не можно допустить категорично. И вот стратегия Путина заключается в том, как сутыкнуть украинцев и белорусов. Вот чем он пихая Лукашенко, он разумеет, что будет. Як только это отбудется, все, ему только стригче купоны. Потому что треба знищить и Беларусь, треба знищить и Украину. Руками украинцев будет знищаться Беларусь, потому что зрозумело, что украинская армия и белорусская не поравнаны. Тогда на эту территорию заходит Россия, это будет военный плацдарм, Беларусь знищена и політично, і, як кажуть, економічно, і воєнно. І те ж саме з Росією. З України, пробачте. Ось в чим заключається стратегія Путіна. І ми ж це назираємо уже 3 роки, назираємо, як він хоче Лукашенко приносить воювати. Ну вот тому все такі, вот у його є фобія, він за свою владу готов померти. Вот такая речь. И я уже сказал, что
тут джиу-джитсу, што проці вас, як кажуць, ужываюць сілу, а вы ўжываеце такі прыём, каб гэтай сілай перамагчы праціўніка. Так і тут гэты чалавек, якого называюць сукін сын, ён знішчае нацыю. А з другой стороны, ён не лезе ў вайну, бо яму страшна. Вот. Таму гэтая уся вот, ну, як тут сказаць, дэбаты, якія пачаліся, яны штучна выкліканыя. Гэты украінскі дэпутат, магчыма, пад уплывам, магчыма, што ва всякім разе гэта паднята, каб праверыць, што адбываецца ў галовах людзей, у галовах палітыкаў, ось, а магчыма, нават і схіліць да нейкіх авантурных рашэнняў. Вот. Але яшчэ трэці раз повторяю, стратегія Москвы у перамозе над нами сутыкнуць украінцаў і беларусаў. Вот у чым їхня стратегія заключається. І тому ми зараз сподіваємося, що у нас є там озброєна група на Україні. Вельми важливо, щоб українці допомогли створити білоруську вільну армію. І українці не до цього, їх справи на фронті. Це важливо, щоб була допомога. Тому ми це чудовно розуміємо. Ми маємо на увазі національно-визвольні сили. Ось, які стоять на позиціях національних інтересів, на позиціях національної культури, національної незалежності. Звісно, режим вельми моцно нас понищив. Він практично знищив наш політичний клас. Шмат хороших людей сидять у турмах, повиганяли, безумовно. Але сили є. І потім є ще одна велика сила, про яку я не буду говорити. Як кажуть, не давати їм аргументи. Ось. І гэта сила великая, і гэта наша надзея і оптимизм. І так буде. Вельми важно, каб були люди, були політики, були відповідні групи, які гэта розуміють. Ось, які розуміють, як треба діяти. І хай собі всякі науки, всякі там освісти, Бога, хай ми там їдемо за межами, тиснуть ручки, там все. Это мишура. Это мишура абсолютно, тому що вони служать тим, той політиці, яка не здольна на рішучі дії. Україна все показала. Пэўныя рэчы, якія вы кажаце, мяне быццам зараз акацілі халоднай вадой. Што тычыцца словаў гэтага дэпутата украінскага, так, што вот магчымы заход украінцаў на тэрыторыю Беларусі, каб кантраляваць там ва ўмовах вайны эту тэрыторыю, это удар будзе па Крамлю і гэтак далей. Я пра гэтыя планы, то, што яны тэарэтычна існуюць, чуў яшчэ год таму ва ўкраіне. Ну і не сказаць, каб я там пярэчыў, там браўся ў рожкі, спрачаўся. Таму што вось у кантэксце вайны падавалася б, так, можа быць, это для нас ёсць сцэнарый, што это магло б быць выгадна. То, што вы зараз сказалі, это нагода для вельмі сур'ёзнага роздуму і для мяне, я думаю, і для гледачоў. Я хачу удакладніць, Зенон Станіславович, тая вялікая сіла, якую вы не назвалі, прадбачліва не назвалі, ну, ці можаце удакладніць? Я правільна разумею, што гэтая сіла ўнутры Беларусі, а можа быць нават і ўнутры гэтага персаналісцкага рэжыма, ці можна сказаць штосьці больш? За межамі Беларусі жыве больш 2 мільёнаў беларусаў. В адной Смоленскай обласці тут. Вот. Больш 2 мільёнаў. Они организованы на институции. И в Беларуси живут. Выехал 1 миллион от Лошница, далеко. Реально выехал 1 миллион. Вот. Покуль что, я не провалился. Тому мы становимся планетарной нацией. Наша сила не только Беларусь. Вот. А это наша сила. Другі момант я хачу сказаць, шкада, што вот у нас эта перадача не ў фармаце ток-шоу, што няма іншых удзельнікаў, няма там Паўла Латушкі, каб ён мог на вашу крытыку адказаць. Ну, такія рэаліі, што, на жаль, не можам мы выпускаць ток-шоу на сённяшні момант. Я хачу спытацца ў вас, вы ўжо сказалі пра тое, што Лукашенко разумее, што ні ў якім выпадку нельга ўцягнуцца ў вайну і што это пытанне ягонага выжывання. І тут цікава, што ён паабяцаў расейцам, што ён паабяцаў Пуціну, ну што ён да гэтага моманту узурпатару Беларусі захаваў сваё жыццё. І многія звярнулі ўвагу, вось ягоны нядаўні візіт у Крэмль, вось гэта цалаванне гэтага ордэна
расійскага арла публічна. Ну это просто, даруйце, но это выглядала як просто засведчыў сваю здраду Беларусі публічна, вот цырыманіяльна это выглядала. І складваецца ўражанне, я кажу вот просто ўражанне, што штосьці пачне адбывацца пасля гэтага цырыманіяльнага акту. Ну што расейцам патрэбна, як вы ўжо сказалі, стравіць беларусаў і украінцаў, што будуць прадпрымацца нейкія спробы правакацыі, нападу з тэрыторыі Беларусі. Абмяркоўваецца ядравая правакацыя, і Беларусь у эпіцэнтры апынаецца. Ну калі Лукашенко будзе ўпірацца, ну ліквідзіруюць Лукашенку. Як вы думаеце, ці высокая імавернасць, што ў Беларусі пачнецца вайна? Думаю, что нет. О этой ситуации, какая есть. Лукашенко разумее, калі не разумее, дык ён нутром адчувае. Яго ёсць інтуіцыя, што калі ён пойдзе на Украіну, калі дальше войска, то не канцы. Разумее. І яго могуць прымусіць. Ну, які могуць чыну прымусіць? Вот зараз які не прымушаюцца, нічого з гэтага не выйдзе. Ён петляць будзе, ён усё роўна, ён не пойдзе. Ну, хіба яму паставяць пісталет у патыліцу і скажуць, ідзі, гад, іначай застрэлім. Калі ён, скажем, не згубіў бы рэшткі розуму, то можна было б, кажуць, паміраць з музыкай, повернуть палки у бок Путина и сказать, вы посмотрите на эту скотину. И таким чином, мне кажется, расстаться жильцом. Но это жарт. Это просто жарт. Але безвыходное становище его может быть. Или его просто примусят вот таким чином. И другой вариант для российцев есть заменить его. Вот то, что они хотели сделать в 2020 году. Это наибольше дорогодно. И тому проблема с ярлыком есть. Ему могут не дать ярлык на княжение, значит, на выборы. И вот тут ситуация может разыгрываться по-разному. Альбо могут быть некие отчаянные кроки, что я сомневаюсь, альбо ему будут дадены некие гаранты, как Януковичу там, допустим, дали. Вот. Это вариант магчымы. Тому як будуть розвиватися події, ми будемо назиратися. Я кажу, що некілька є варіантів. І для Москви найбільш такий зручний варіант – це просто не позбавитися від його. Тільки метод, яким вони хочуть це зробити, для них вельми небезпечний, тому що це треба пройти через вибори. А вони вже одного разу спробували пройти через вибори в 2020 році. И пришлось давать задний ход. Вот. Тому те варианты, які для них есть, все они для них небезпечні. І от у этой ситуації, глядячи на то, як було, що цілком вероятно, що Лукашенко, як кажуть, отпетляє. Вот. І застанеться при своїм. Може бути і таке. Я лічу, що це найбільш вероятний варіант, тому що проведя знову имитацию выборов, знову застанется. Цілком машины такие. Бо для России это вариант лепший для Путина, чем вариант ризики. Бо пойти знову, як у 2020 году, это великая ризика. Больше того, они же вот теперь пустили вот эту информацию, про эту я весь час говорил с этим депутатом. Вот. Ну, проверяют ситуацию, як что может быть. Вот. Тому ну, вот такая ситуация з этим Лукашенко. Я бачыў ваше інтэрв'ю вось за 96 год, дзе вы апісалі дакладна, это ж колькі, 28 год мінула, дзе вы дакладна апісалі сённяшнія працэсы. Напад Расіі на Украіну. Тады это ўвогуле фантастыкай просто выглядала, а так здарылася. Нядаўна я паглядзеў відэа за 2008 год, дзе вы таксама апісалі, што адбываецца сёння. Вось канфлікт на Блізкім Усходзе, вайна паміж Ізраілем, Іранам, вот гэтыя падзеі яны адбываюцца. У тым інтэрв'ю вы казалі, што вельмі важна, каб Беларусь не апынулася разменнай манетай.
Ну, а той жа захад відавочна, яны ставяцца да нас вось як да разменнай манеты, да буфернай зоны. Вот, наўпрост вот пра гэта кажуць. Як нам выйсці з гэтай пазіцыі буфернай зоны і разменнай манеты, каб стаць моцнай абароназдольнай дзяржавай, багатай дзяржавай? Ці ёсць такія шансы? Што трэба рабіць? А вось вы паднялі вельмі важнае пытанне. Пытанне нашага гістарычнага лесу. Тое, што мы сталі аб'ектам знішчэння з усходу і захаду, утварылася не ўчора. Это утварылася ўжо ў 18 стагоддзі. І вось гэты разбор Великого княства Речі Посполитої паміж німецькими імперіями і Росією. А Росія була так само німецькою імперією, тому що немка, імператриця була Катерина, яка привозила однакову політику з Мексики. Вот они разорвали нас на части. И российский дискурс был такий, починаючи від Алексея Михайловича. Любими сродками знищить Велике княство Литовське. Знищить нас. Бо Литвины по политичной, это была держава политичная, но Литвины были мы. По тем историчным назвам. Литвы правильно называли Литвины, украинцы казали сейчас. Литвин як не дзек, не так умре. А вот фольклор это выстроено. Так вот, в 18 стагоддзі мы были знищені державою. З того часу были постоянные повстания. 5 повстаний было супроть Российской империи. За незалежность. Разные были нарративы. И гортания Речи Посполитой, и Великого княства. А в конце Костусь Калиновский, кого любишь, люблю. Национальный нарратив. И все эти повстания не подтримал Захід. Вони не мали підтримки. Ніхто з них не ставив під сумнення існування Російської імперії. Вот як ми змагалися. І ми поклали сотні тисяч жильців, і сотні тисяч були виселені в Сибір. Это лепшие люди, это была элита нации, это была шляхта. Забирали их на майонности и так далее. Ну, в истории ведом. Идем далее. Творилася національна ідея. Костуся Калиновського вона раніше появилася, але Костусь її оформив політично. Що ми бачимо? Твориться Білоруська Народна Республіка під час війни. Під час німецької окупації. Німці були супротив. І це вдалося зробити, тому що маси були такі великі. Немцы не могли супротивстоять, тем больше у них были проблемы. Они не хотели иметь супротив российцев была, то они так само разыгрывали. Так вот, немцы были супротив. В Берестейском мире это было отзначено. Берестейский мир не подтримал белорусов в БНР, ни войска не дали створить ничего. Антанта была супротив белорусов так само. Мы ніколи не имели подтримки с Захода. Я уже не говорю про 30-е годы, что творилось. Так? Вернемся, теперь придем до 90-х годов. Когда утворился Белорусский народный фронт, и началась борьба за незалежность Беларуси. Для многих советских белорусов это было фантастика. Тем не меньше, мы перемогли. И что было? Увесь Заход литерально, починаючи від Злучених Штатів Америки, був супротив незалежності Білорусі і України. Кожний лідер кожний лідер на Заході Європи виказався супротив незалежності. Всі були за Горбачова, за демократичну Росію. Это все адлюстровано в истории. Больше того, можете поглядеть книжки Сергея Нарумчика. И он там привел в это все выказывания всех европейских лидеров супротив незалежности Беларуси. И что было? Мы не свернули на них уваги. Вы говорите, что хотите, а у нас есть мета, есть наша незалежность, есть наш народ, и мы повинны быть вольными от Советского Союза. И утворили
І зробили. Все были супраць. Буш старейший приезжал в Киев перед подеями. И он там выступал так аккуратно, конечно, украинцев, что ну, треба подтримивать Горбачева. И дал зразуметь, что Штаты не подтримивают незалежность Украины. Значит, один был подход, что для украинцев, что для белорусов. Сбоку российцев так само весь час. Мы для их вороги. Что украинцы, что белорусы. И повторяю, чему они хотят нас упекнуть. Так вот, что вы задали это питание. Чому так утворилось? Потому что найвялікшая держава Усходняя Европа, а ввогуле Европы, Великое княство Литовское, от Балтийского до Черного моря, оно трымало всю Европу от Орды и от Москвы. Как нас не было, то, может быть, у 17 году был бы парижский горкам КПСС. Вот что было. Казалось, что интересы имперские, детские, российские, яны сутыкнуліся з існаваннем вялікай дзяржавы Великого княства Літоўскага, і ім перашкаджалі. Яны яе знішчылі. І яе знішчыўшы, яны продолжали, расейцы до сённяшняга дня, знішчэнне нацыянальнай культуры, знішчэнне ўсяго нацыянальнага, каб нічого не паднялося. И у их контекстах это было записано, как ничто не нагадывало про основание Великого княства. И знищить все. Полили книги, ну, масса литературы есть, разумные люди повинны читать, как спаливали наши библиотеки, как спаливали монастыри, как спаливали образы, как знищали унию. Но это же все процесс этой политики по знищению. Вот. А 30-е годы, а сталинизм, больше 1,5 миллиона знищили з 10-мільйонної Білорусі людей, кого знищали, займався куропатами, у основных людей, зв'язаних з інтелігенцією і со шляхтой, з католицизмом. Це цікаві речі. Сталін це все розумів. Нищили подкоры. И после этого в 60-х годах что отросло. То, что отросло в 60-х, вот в 90-х мы зародили незалежную Беларусь. И зараз и знов нас нищит. Кто? Вот это Мордор. Это Россия. Вот они знов нас нищит. Напали на Украину, но только тогда, когда фактично принизили Беларусь. Только тогда смогли, когда поставили своего человека, Лукашенко. Когда можно было зайти в Беларусь, когда приносили это только тогда. Вот. Тому ось эта ситуація, яка є, треба розуміти. Бо у людях наших, які розуміють, що ворог є Росія, вони мають ілюзії, що Захід нам поможе. Що вот там буде, там, праві чоловіка, там нам поможе. Ну, помог вам Захід тепер? Санкції хто зробив? Помог вам Захід білорусам? У 20-м году. Так вот, белорусы, не сподівайтесь ні на тих дядьків. Тим більше не сподівайтеся на Захід. І він ніколи нам не протягнув у історії, коли нас душили, навіть пальця, не кажучи про те, що руку. Сподіваємося тільки на себе. Ми велика сила, бо під нами є велика культура, велика історія. Ми вельми здольний народ. Ось. І треба гэта захаваць. На гэта трэба спадзявацца. На наше адзінство. Яно разбіта зараз. Людзі жывуць па хлусні, под гэтай рускай прапагандай. Гэта сапраўды, это беда. Не таму, што людзі не могуць яшчэ прыйсці да ісціны, таму што ісціны няма каму казаць. Яна гаворыцца, але яна не распаўсюджваецца. Вот. Таму як бы там ни было, мы разумеем, что есть. У нас это теперь мало, мы это обмежованные магчимости маем, але мы повинны ведать, як у той нашим гімну співалося, мы знаем, что треба робить. И вот это треба робить. И перспектива у нас есть, коли мы разумеем, что треба робить, то мы есть такие, и коли мы будем змагаться,
мы перамагалі. А калі мы пачынаем, што ай-яй, як это дрэнна, ці там дзядзька нам паможа, а хто нам грант падкіне, хто нам грошыкаў дасць, усё, это конец. Так не можа быць. Так людзі не змагаюцца. Купала пра гэта пісаў. Пра пророка, які хадзіў, вот, і зваў на свабоду. Яны сказалі, ты людзі, пойдзем за табой. А колькі нам дасі чырвонцы, калі мы пойдзем за табой? Всё, крэс на гэта. Калі свабода мераецца чырвонцамі, яе не будзе. Зянон Станіславович, вы прыгадалі пра выпадак, я пра гэта не ведаў, пра тое, што вы за 2 гады да распаду Савецкага Саюза ў савецкай прэсе выказаліся, і так яно і атрымалася. Ну, то пытанне вам ад гледашоў пытанне. Можа быць банальнае. Людзі пытаюцца, калі гэтая жудасць у Беларусі скончыцца? Это вот гістарычны працэс, які яшчэ там на дзесяткі гадоў, ці это ёсць шансы, што это найбліжэйшым часам можа скончыцца? Ну і папрасілі гэтае пытанне задаць вам. Дакладна, гэта жудасць скончыцца тады, калі разваліцца расейскі мордар. Кастусь сказаў так: і тады Беларусь зажыве шчасліва, калі маскалями тады. Усё застаецца. Так вот, пакуль будзе існаваць расійская імперія, неважно, якая яна будзе, там будуць хорошыя рускія, не мае значення. Пакуль існуе імперія, яна будзе праводзіць імперскую палітыку супраць народа. Так вот, зараз ёсць шанс. Для ўсяго вольнага свету ёсць гэты шанс. Але інтарэсы чырвонцаў для іх важнейшыя. І таму яны гэты шанс марнуюць, і, напэўна, змарнуюць. Але праўда такая, што калі будзе разбураны мордар, калі ён не будзе, калі эта імперія Расіі не будзе існаваць, тады будзе воля, свабода, тады мы адмовімся як вялікая нацыя і вялікая культура. Калі гэта здарыцца канкрэтна, сказаць цяжка, але яшчэ раз паўтару, от цяпер якраз ёсць шанс. Заклікаю гледашоў і глядачак выказвацца ў каментарах. Зянон Станіславович, шчыра вам дзякуй, што надалі час праекту «Пара». Жыве Беларусь! Вечна.